Трагічная навіна, што агаломшыла беларусаў мінулым вечарам. Ва ўзросце 37 гадоў раптоўна не стала журналіста і блогера Мікіты Мелказёрава. У ноч з суботы на нядзелю ён адчуў сябе кепска і страціў прытомнасць у сваёй варшаўскай кватэры. Медыкі, якія прыбылі на выклік, не здолелі выратаваць жыцця журналіста. Выпускнік журфаку БДУ Мікіта Мелказёраў пачынаў сваю працу як спартовы карэспандэнт. Супрацоўнічаў з выданнем «Всё о футболе» і парталам «Трыбуна». Быў журналістам онлайнера. Аднак найбольшую вядомасць і папулярнасць ён атрымаў у якасці аўтара і вядоўцы праекту «Жыццё Маліна», дзе рабіў вялікія гутаркі з выбітнымі беларусамі. Зацята займаўся Мікіта і папулярызацыяй беларушчыны. Гісторыі нашай краіны ён прысвяціў свой праект «Загляне сонца». Таксама Мікіта Мелказёраў быў вядоўцам праграмы «Мова на нова» на Белсаце і браў удзел у шэрагу праектаў нашага каналу. Сёння ноччу не стала майго сябра Мікіты Мелказёрава. Вельмі прашу ўсіх, асабліва калег-журналістаў, не дадумваць і не турбаваць родных Мікіты. Як толькі будзе нейкая публічная інфармацыя, я паведамлю. Менш чым месяц таму сустракаліся з Мікітам у Варшаве і рабілі праграму да юбілею Караткевіча. Колькі святла і добрай энергіі, які імклівы прафесійны рост, колькі цікавасці да Беларусі і ўсяго беларускага. Як шмат было зроблена за такі кароткі час і як жа мала выявілася гэтага часу. Светлая памяць. Заўчасная смерць унікальнага беларускага журналіста. У беларусаў, асабліва цяпер, у часы тэрору і эміграцыі, кожны дзеяч культуры на вагу золата. Хто падыме і панясе далей сцяг Мікіты? Дапамагчы сям'і Мікіты можна праз спасылку, якую вы цяпер бачыце на сваіх экранах. Белсат выказвае шчырыя спачуванні родным, блізкім і сябрам Мікіты Мелказёрава. Да іншых навінаў. У Гомлі распачалі дэмантаж секцыі дому, у якім адбыўся выбух газу. Раней жыхароў гэтага, а таксама суседняга шматпавярховікаў прасілі пакінуць свае кватэры на 2 дні. Патрабаванне датычыць жыхароў дому на вуліцы Косарава 3, першы і другі пад'езды, а таксама Косарава 5, 6 пад'езд. Пры неабходнасці ўлады прапануюць месцы для часовага пражывання. Выбух газапаветранай сумесі ў адной з кватэраў шматпавярховіку ў Гомлі адбыўся 17 снежня. У выніку абрынуліся пліты перакрыцця на 3 паверхах. Хвалевым ударам ад выбуху пашкоджанні атрымаў суседні дзіцячы садок, іншыя дамы і аўтамабілі. Паводле інфармацыі ўладаў, загінулых і пацярпелых няма. Міністэрства абароны ўдакладніла пералік транспартавых сродкаў, якія забяруць у беларусаў у выпадку мабілізацыі або ў ваенны час. Цяпер у гэты пералік улічылі матацыклы. Акрамя іх, дзяржава можа сканфіскаваць у беларусаў паўнапрывадныя легкавікі, аўтобусы, цяжкавікі, трактары, маламерныя судны і іншыя транспартавыя сродкі. Адпаведны дакумент з пералікам маёмасці апублікаваны на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. На дадатак у ім удакладняецца, што арганізацыі падчас ваеннага часу мусяць перадаць войску ўсе свае транспартавыя сродкі. У Менску 60-гадовы кіроўца Форду не даў рады кіраванню ды здзейсніў наезд на асвятляльную мачту. Дарожна-транспартавае здарэнне адбылося на вуліцы Талстога. На шчасце, ніхто не пацярпеў. А на іншай сталічнай вуліцы Някрасава сутыкнуліся 2 аўты. Кіроўца Судзукі пры павароце налева не саступіў дарогу аўтамабілю «Шкода», што здзяйсняў рух у сустрэчным кірунку. У выніку пацярпела пасажырка «Шкоды». Яе даставілі ў больніцу для абследавання. 2 беларускіх і 7 расійскіх чальцоў экіпажу верталёта Мі-26 цягам некалькіх дзён утрымліваюць у Тунісе. Іх не выпускаюць з транзітнай зоны аэрапорту. 5 затрыманых лётны экіпаж, яшчэ 4 адказваюць за тэхнічнае абслугоўванне верталёта. Усе яны працуюць паводле кантракту з ААН у кіргізскай авіякампаніі. Як паведамляе тэлеграм-канал «База», верталёт пераганялі ва Уганду. У Тунісе экіпаж зрабіў запланаваны прыпынак. Для развязання пытання далучыліся расійскія дыпламаты, якія абяцаюць, што ўлады Тунісу неўзабаве выпусцяць лётчыкаў. Скасаваная берлінская прэс-канферэнцыя Віктара Бабарыкі і Марыі Калеснікавай, якую запланавалі на 23 снежня. Яе абяцаюць правесці пасля Новага года. Гэта тлумачаць тым, што былым палітвязням патрэбны час на ўзнаўленне і камунікацыю з блізкімі. Тым часам палітычны аглядальнік Александр Фрыдман у эфіры нядзельнай студыі «Белсат» пракаментаваў нежаданне Віктара Бабарыкі адказваць на пытанне аб прыналежнасці Крыму.
Ці зменіць ён сваю пазіцыю? Ну, гэта пытанне, наколькі яму гэта патрэбна. І калі мы возьмем тую аўдыторыю, якая ёсць ва ўкраіне, безумоўна, чакаюць ад яго адзіны магчымы адказ. Тыя людзі, якія беларусы, якія жывуць за межамі Беларусі на захадзе, і якія ў большасці, ну, хутчэй за ўсё падтрымліваюць Украіну, таксама расчараваны ягоным адказам, ад яго чакалі іншае. Калі казаць пра людзей, якія жывуць у Беларусі, ну і, дарэчы, пра нават тых партнёраў магчымых бабарыкі ў заходняй Еўропе, то той адказ, які ён даў, ну ён з пункту гледжання, напэўна, і міністра замежных спраў Германіі праблематычным не з'яўляецца. Сетку крамаў «Востраў чысціні» адкрыюць пад новай назвай. Цяпер яна будзе называцца «Востраў». Новы стыль гандлёвай сеткі выкананы ў чорна-жоўтай каляровай гаме. Цэнтральным элементам новага лагатыпу сталася івалга, птушка, якая жыве ў Беларусі і сімвалізуе надзейнасць ды імкненне да развіцця. Востраў чысціні таксама зменіць фармат. Цяпер гэта будуць невялікія крамы, у якіх зручна здзяйсняць штодзённыя закупы ля дому, перакусіць на месцы, а таксама знайсці тавары для прыгажосці і догляду сябе. Летась уладальнікі сеткі крамаў «Востраў чысціні» сутыкнуліся з фінансавымі цяжкасцямі і былі ў працэдуры банкрутства. Неўзабаве іх бізнес выкупіла кампанія «Айланд Груп». Зборныя Беларусі і Расіі могуць найбліжэйшым часам вярнуць у міжнародныя хакейныя турніры. Пытанне іх рэінтэграцыі ў сусветны хакей абмяркуюць на паседжанні каардынацыйнай рады МФХ у справе правядзення спаборніцтваў падчас моладзевага чэмпіянату свету. Канчатковая ж пастанова можа быць прынятая на галоўнай радзе МФХ у студзені. Пакуль не ясна, будзе яна датычыць усіх камандаў ці толькі моладзевых ды юнацкіх зборных. Зборныя Расіі і Беларусі былі адлучаны ад міжнародных спаборніцтваў з лютага 2022 года, пасля пачатку паўнамаштабнай агрэсіі супраць Украіны. Пры гэтым 11 снежня 2025 года Міжнародны алімпійскі камітэт зняў абмежаванне на ўдзел маладых спартоўцаў з Беларусі і Расіі ў міжнародных спаборніцтвах у алімпійскіх відах спорту, уключаючы камандныя дысцыпліны, дазволіўшы выступаць пад нацыянальнымі сцягамі і гімнамі. Каля амбасады Беларусі ў Вільні прайшла акцыя салідарнасці з палітвязнямі. У ёй узялі ўдзел былыя палітычныя вязні, грамадскія актывісты і неабыякавыя беларусы. Напомнить о нашем лидере Николае Статкевиче, потому что практически все основные ведущие знаковые фигуры были депортированы режимом Лукашенко в Литву. Но не надо забывать о том человеке, который не захотел играть по правилам режима и вернулся в страну. Поэтому мы хотим, чтобы про него не забывали, чтобы он оставался все время в повестке дня. Поэтому мы здесь и будем это делать постоянно, всеми силами, которыми имеем. Падчас акцыі асобна згадалі не толькі палітыка Міколу Статкевіча, але таксама і іншых вядомых палітвязняў. Сярод іх наша калега Кацярына Андрэева, а таксама журналіст, лідар польскай меншасці ў Беларусі Анджэй Пачобут. Праз некаторы час пасля акцыі беларускіх актывістаў каля амбасады ў Вільні адбыўся акт вандалізму, паведамляе выданне «Дэлфі». Каля агароджы будынку дыпламатычнага прадстаўніцтва невядомы разбіў шкло на партрэтах 4 загінулых адзенняў рэжыму Лукашэнкі беларусаў, перакуліў фотаздымкі і разбіў свечкі. Паліцыя праводзіць расследаванне інцыдэнту. І гэта былі ўсе навіны ў нашым выданні. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня ў маіх калегаў у вечаровым эфіры «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» а 20-й паводле Менску. Заклікаю ставіць лайкі і каментаваць нашае выданне, а таксама падпісвацца на YouTube-каналы і сацыяльныя сеткі «Белсата». Але дбайце пра лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».